Асландер. Як мама Му сустрэла крумкача. Пераклад Надзі Кандрусевіч. Пасля доўгай зімы гаспадар нарэшце адчыніў кароўнік. Каровы навыперадкі выбеглі з варот і пачалі скакаць ды танчыць на лузе. Зялёная трава, му, якая смачная. Узрадавалася мама Му. За агароджай яна ўбачыла куст з маладым зялёным лісцем. Му, якое смакоцце. Проста шчасце. Мама Му пералезла цераз агароджу. Ой, птушачка. Здзівілася яна і панюхала. Пых-пых. Няўжо яна памерла? Птушка села. Кар! Што ты робіш? Я зусім ніякая не птушачка. Я крумкач. Я крумкач з вялікай літары. Мама Му паматляла рагамі. Прывітанне. А я карова. Я бачу. Ці ты думаеш, у мяне кепскі зрок? Запытаўся крумкач. А я мама Му з вялікай літары. Прыязна сказала мама Му і усміхнулася. Вось як мама Му сустрэлася з крумкачом. Крумкач зноў улёгся на траву. Эх, Мама Му села побач. Ты захварэў? кар! Не! Адказаў крумкач. Ты нечым засмучаны. Крумкач узляцеў і усеўся на агароджу. Ах, у мяне дэпрэсія. Дэпрэсія? Гэта што? Здзівілася мама Му. Заўтра ў мяне дзень народзінаў. Прамовіў крумкач і адвярнуўся ад мамы Му. Дык гэта ж весела. Весела? Ды што ты ведаеш, карова? Эх, паляцеў я дадому. У свой мілы дамок у крумкачыным лесе. Пакуль. Ага. Ты там жывеш? Пакуль, крумкач! Надышоў вечар. Усе каровы ўжо даўно спалі, соладка пасопваючы. Але мама Му ляжала і ніяк не магла заснуць. Трэба зрабіць крумкачу падарунак на дзень народзінаў. Цікава, што ён любіць? Заўжды прыемна атрымаць сюрпрыз. Мама Му усё думала і думала. Запытаюся ў Ліны. Яна мусіць ведаць, што любяць крумкачы. Штосьці вясёлае і абавязкова штосьці смачнае. Му-му-му. Узышло сонца. Надышоў дзень народзінаў крумкача. Але ніхто не пагрукаў у дзверы, ніхто не заспяваў святочную песеньку, ніхто не прыйшоў з падарункамі і тортам. Нават ніводная шэрая птушачка не заспявала на галінцы. Крумкач сядзеў на краі свайго ложачка, звесіўшы ногі. Віншую цябе з днём народзінаў, крумкач. Пракрумкаў ён сам сабе пад нос. Крумкач праляцеў па сваім дамку, адчыняючы дзверцы шафаў ды высоўваючы ўсе шуфлядкі запар. А можа, нехта схаваў тут для мяне падаруначак? Не. Крумкач паглядзеў пад накрыўкамі рондаляў і зазірнуў у кожны слоік. А можа, тут дзесьці ляжыць смачны кавалачак торта? Эх, толькі сухія скарынкі. Крумкач сеў да стала і выпіў глыток халоднай кавы. Фа! Брыдота! Ніводнага нават маленечкага кавалачка сасіскі немагчыма знайсці на свой уласны дзень народзінаў. Раптам Крумкач узляцеў да самай столі. Кавалачак сасіскі! Якая цудоўная ідэя! Сасісачны кіёск! Закрычаў ён. Крумкач стралой вылецеў са свайго дамка і крумкачынага лесу. Ён ляцеў над хутарам, дзе жыла мама Му, над лугам, дзе пасвіліся каровы, і неўзабаве прыляцеў у горад. Крумкач прызямліўся ля акенца сасісачнага кіёска. Старанна абтросся, прыгладжваючы свае пёркі, і прыязна паглядзеў на дзяўчыну, якая смажыла сасіскі. Кар, вітанкі. А тут, між іншым, сядзіць хтосьці, у каго сёння дзень народзінаў. Ці магу я пачаставацца невялікім хот-догам? Ветліва запытаўся Крумкач. Калі ласка, з бульбяным пюрэ, салёным агурком, ну і, вядома, кропельку кетчупу. Але дзяўчына з кіёска чула толькі, як каркае нейкі крумкач. Кыш! Прэч! Ляці адсюль! Крыкнула яна. Крумкач зляцеў на зямлю. Ён знайшоў старую папяровую талерку ад хот-дога. На ёй заставалася крыху гарчыцы і кетчупу. Крумкач аблізаў паперу. Прынамсі, пахне сасіскай. Прамармытаў ён і, сумны, паляцеў дадому, ледзь узмахваючы цяжкімі крыламі. Хлоп, хлоп, хлоп. Мама Му незаўважна сышла з лугу і прыйшла ў крумкачыны лес. Высока на елцы яна заўважыла дамок Крумкача. Прывітанне, Крумкач! Крыкнула яна. Крумкач вызірнуў са свайго дамка. Ушчыкніце мяне за пёркі! Што ты тут робіш? Шукаю цябе. Навязлівыя каровы найгоршае з таго, што я бачыў. Крумкач грымнуў дзвярыма і знік у сваім дамку. Віншую цябе з днём народзінаў! Закрычала мама Му. Калі пачынаецца свята? Хлоп, хлоп, хлоп. Крумкач вылецеў з дамка і ўсеўся на галінцы. Якое такое свята? Між іншым, гэта называецца святкаванне. Свята дня народзінаў. Патлумачыла мама Му. У цябе ж дзень народзінаў. А, гэта... Хутка. Я тут яшчэ прыбіраюся, рыхтуюся. Крумкач адкашляўся. Ага. Але гэта маё свята. Дзень народзінаў Крумкача. Гэта толькі для крумкачоў. Для ўсіх маіх сяброў крумкачоў. Ясна. Сказала мама Му. А каровам туды нельга? Ты ж сюды нават не ўлезеш, Кар. Ну, у мяне няма часу тут стаяць і балбатаць. Разумею. Сказала мама Му. Вясёлага вам свята! Спадзяюся, ты атрымаеш шмат падарункаў і смачны торт. Глыць. Крумкач каўтнуў. Торт? Ну так. Святочны торт. Пакуль, Крумкач! Мама Му вярнулася дадому. На падворку яна ўбачыла Ліну, якая гушкалася на арэлях. Высока-высока. Мама Му доўга глядзела на яе. Прывітанне, Ліна. Класна ты гушкаешся. Прывітанне, мама Му. Так, гэта вельмі, вельмі весела. І ў мяне новая арэль. Мы знялі тую старую дошку на дзвюх вяроўках. Здорово! Сказала мама Му. А ў мяне з'явіўся новы сябар. Цудоўна, мама Му! Яго завуць Крумкач. І ў яго сёння дзень народзінаў. Як думаеш, што яму падараваць? Я думаю, крумкачы любяць смачную ежу. Адказала Ліна. Булочки ды бульбу фры, усякае такое. Му! А дзе ж гэта я знайду? Засмуцілася мама Му. У нас былі бліны на абед. Я магу збегаць паглядзець, а раптам што засталося. Дзякуй, Ліна. Слухай, Мама Му паказала на дошку і вяроўкі, якія раней былі арэлямі. Можна я возьму? Вядома, Дазволіла Ліна. пакуль, пабачымся! Вечарэла. Каровы, пазяхаючы, адпачывалі. Крумкач некалькі разоў праляцеў па-над лугам мамы Му. Ён старанна рабіў выгляд, што не вышуквае яе сярод іншых кароў. Насамрэч ён шукаў менавіта яе, але не знаходзіў, бо мамы Му там не было. Крумкач улёгся на траву за кустом і прыкрыў вочы крыламі. Кар. Ніякай табе мамы Му. Нікому ты не патрэбны, Крумкач. Эх! Ніякага сэнсу жыць далей. Дзень народзінаў Крумкача ужо амаль скончыўся. З днём народзінаў цябе! З днём народзінаў цябе! Му-му! Му-му! Му-му-му! Му-му! У голас заспявала мама Му. Крумкач сеў, лыпаючы вачыма. На адным розе у мамы Му матляўся вялізны пакунак, а на спіне стаяў маленькі торцік. Віншую цябе з днём народзінаў, Крумкач! Кар, кар, як гэта? Я маю на ўвазе, дзякуй, гэта мне, Крумкачу? Так, Крумкачу з вялікай літары. І мама Му усміхнулася ўсім сваім тварам. Калі, вядома, у цябе ў жываце знойдзецца месца пасля твайго вялікага свята. Але мой торцік зусім маленькі, а чарніцы я назбірала сама. Кар, я, канешне, ўжо наяўся усялякімі там сасіскамі і хот-догамі. Крумкач памацаў свой жывот. Але маленькі торцік з чарніцамі, думаю, улезе. І ён адразу ж праглынуў увесь торт. А цяпер разгарні падарунак. Папрасіла мама Му і нецярпліва запляскала ў капыты. Ой, тут столькі шнуркоў Мармытаў Крумкач. і такія тоўстыя вяроўкі. Я не вельмі добра ўмею завязваць. Прызналася мама Му. Крумкач разблытаў шнуркі і нарэшце разгарнуў паперу. Кар, што? Дошка? Я дадому, пакуль, мама Му. Дзякуй за чарнічны торт. Вяроўка з дошкай цягнулася за Крумкачом, нібыта доўгі хвост. Мама Му памахала Крумкачу услед. Пакуль, Крумкач, пабачымся заўтра. Торт ва ўсякім разе яму спадабаўся. А заўтра мы будзем гушкацца на арэлях. Му! Як цудоўна!